Прыкра назіраць, як Беларусь няўхільна ператвараецца ў нейкі прахадны двор. То адныя суседзі нападаюць на іншых з нашай тэрыторыі, то з усходу прыязджаюць някліканыя госці і бегаюць са сваімі сцягамі па нашых вуліцах. То і пагатоў павучаюць нас, як нам правільна называць нашу краіну. Не Беларусь, а Беларусія. Дык чый дом Беларусь? Наш ці не наш? Беларусы. Сябры, подписываемся на канал, ціснем падабайкі, пішем каментары і глядзім далей. А вас таксама бесяць гэтыя бясконцыя расейцы, якія пераязджаюць у Беларусь і паводзяць сябе гэтак, нібы тут Расія. Здавалася б, пераехаў ты ў іншую краіну з нейкіх там сваіх прычынаў. Дык паводзь сябе адпаведна. Не паркуйся на газонах, не кідай смецце абы-дзе, не вывешвай дэманстратыўна сваіх сцягоў, паважай мясцовую культуру, гісторыю, мову, якія іншыя, адрозныя ад тваіх. Не лезь са сваім братствам і Беларусіяй, калі цябе не просяць, і асабліва, калі цябе выпраўляюць і падказваюць, як трэба. Ты ж з'ехаў урэшце са свайго хлява туды, дзе табе лепш. Дык навошта гэтае лепш ператвараць у твой хлеў? Табе ж самому падабалася, як тут было добра, без цябе. Датуль, пакуль ты сюды не приехал. Мы едем в Беларусь. Вот таким составом отдыхать. Внимание, обручите 10 рублей. Детки, это не рубли, это граммы, блядь. А почему не гренки? Девки, нас сейчас выпиздят из этого поезда. Я взяла пленочный фотоаппарат. Давай, вот именно сейчас нужно запечатлеть меня с этим ланчбоксом. Печенье, сладость. Блин, а схуя? Печенье до чаю. А почему? Типа оно на белорусском. Потому что это белорусский поезд. А мы же в России. Ты думаешь, что типа ты в Аэрофлоте, когда прилетаешь в Бангкок, он становится тайским? Русский самолет прилетает в Бангкок, там кормят русской едой. Нет. Реально, это не такая, как у нас. Она тут какая-то накрашенная что-то. Она технологи. Журавинья, цукерки у шоколадзе, блядь. Это йогурт. Бутики для себя перчиков. Чуть-чуть хочу съесть. Я взяла чай свой вкусный. Называется «Граф Орлов». Это пахнет как будто бабка. Памятаю, у маладафрантоўскім юнацтве адным з найбольш папулярных лёзунгаў на акцыях у нас быў покліч «Наш дом Беларусь». Да геніяльнасці простыя словы, у якіх ёсць усё. І любоў да роднай зямлі, і адказнасць за свой край, і дбанне пра кожны яго закуточак. Ужо значна пазней, пасля 2020-го, неаднойчы тлумачыў украінцам. Мы былі станавіліся на тыя лавачкі без абутку, бо навошта тыя лавачкі псаваць? Гэта ж нашыя лавачкі, нашымі рукамі зроблены, з нашых кішэняў аплочаныя. Запаскудзіць, зламаць каб што? Каб потым іх рабіць наноў? Не здарма ж за ўвесь час тагачасных пратэстаў, калі сотні тысяч людзей былі на вуліцах, адзіная пабітая шыба на сумленне далбаёба Карпенкова. Бо мы гаспадары сваёй краіны, а камандзір губазікаўцаў, у кабінетах якіх вісяць партрэты Пуціна, не. Мы попали. Что не кидаете? Что вы кидаете? Что не делаю? І я разумею, калі нейкія клумбы альбо сметніцы, ды нават хай тыя лавачкі ідуць на збудаванне барыкадаў. Каб зламаць хрыбет сістэме, не шкада зламаць і тузін дошак. Але калі давайце штосьці знішчым проста так, не разумею ані на цалю. Нам жа потым цэлую краіну адбудоўваць. То лепш жа да таго пазбегнуць непатрэбных разбурэнняў. Праўда?
Ну бо наш дом Беларусь. Між тым лягічна патлумачыць, чаму многія расейцы нават не ўсведамляюць, што прыехаўшы ў Беларусь, яны апынуліся ў іншай краіне, таксама можна. Тая ж паўсюдная расейшчына. Усе гэтыя помнікі Леніна і вуліцы Свярдлова, даведзенае да культу ўздыхання па Савецкім Саюзе, канцэрты Газманова. І вось гэта вось усё, ну рэальна, у чым розніца-то? Толькі што на вуліцах чысцей, ну і хамства паменш. Памятаю, назіраў даволі тыповую сітуацыю ў адной з італійскіх рэстарацыяў. Каля суседняга століка стаяла мужкі пасміхаючыся афіцыянтка і уважліва слухала, як безгустоўна размаляваная і абгарэлая рыхтык вараны рак турыстка біла кулаком па сталешніцы і крычала, злосна пазіраючы на дзяўчыну. «Яичница! Ты понимаешь, дура, нормальный язык? Принеси мне яичницу!» І чым шырэй усміхалася афіцыянтка, маўляў, «диспяче, нон капіско», тым гучней крычала турыстка. Як думаеце, ці хаця б на момант прамільгнула ў галаве тае аматаркі яешні думка пра тое, што Італія – гэта частка Расіі? Маўляў, усё як у нас у Саратаве, толькі што садсеткі і модныя заходнія крамы працуюць, а ў астатнім усё тое ж самае. Ну наўрад ці ж, праўда? Ну, бо ў Італіі ўсё нейкае не расейскае, ўсё нейкае італійскае. І культура, і мова, і папросту лад жыцця. А ў нас? Ёсць у нас свая нерасейская культура. Ёсць у нас свая нерасейская мова. Адрозніваемся мы ад усходніх суседзяў менталітэтам і ладам жыцця. Ну, вядома ж. Але чаму тады гэтага не бачна? Чаму ў Італіі размаўляюць па-італійску, у Польшчы па-польску, у Японіі па-японску і гэтак далей. І гэта нармальна і натуральна. А ў Беларусі па-беларуску не. Можа таму, што і італійцы, і палякі, і японцы, ды іншыя гаспадары на сваёй зямлі. А мы? Ну и все-таки у нас есть официальное мероприятие, поэтому я попросился на Российской Федерации. Но наше государство называется не Белоруссия, а Республика Беларусь, или сокращенная Беларусь. Президент неоднократно обращает на это внимание. Прошу и вашим коллегам передать в Российской Федерации, что впредь так нас не называют. Мы не Белоруссия. Хотя в песне так поется. И не можно. Беларусь, да. Республика Беларусь. Собственно, Беларусь. Я ўсё разумею пра рэпрэсіі і пра гэтак гістарычна склалася. Ну, але ж ёсць у Беларусі, ды і па-за яе межамі, і беларускамоўныя беларусы. То бок і ў гэткіх неспрыяльных умовах далёка не ўсё вырашае дзяржава. І можна заставацца беларусамі. Урэшце, толькі мы з табою пастанаўляем, што сказаць адзін аднаму пры сустрэчы. Вітаю альбо привет. Толькі ад мяне і ад цябе, канкрэтна ад цябе, залежыць, што прагучыць. Дзякуй і калі ласка, альбо спасіба і пожалуйста. І толькі ад нас з табою залежыць, ці да нас будуць прыязджаць у госці, альбо паводзіцца як у сябе дома у найгоршым разуменні гэтага слова. То бок, чые парадкі будуць панаваць у нашым з табою краі. А чые ў доме парадкі, той у доме і гаспадар. Ну і па скрыптум. Здавалася б, ну а якая мне-то розніца, што там і як у Беларусі? Прынамсі, гэткія закіды ў свой бок я сустракаю перыядычна. Маўляў, сядзі ты там у сваёй Польшчы і не вякай. Мы тут самыя разбярэмся. Дарэчы, ані разу не чуў падобнага ад беларускамоўных. Спрэс ад панаехалых з усходу альбо ад мясцовых, у каго ад Владзівастока да Брэста. Яно, можа, і сапраўды варта было папросту махнуць рукою. Гары яно там усё гарам. Няхай хоць на галаве там ходзяць. Мне-то што? Але вось не магу. Не магу і не хачу. Таму што гэта не я выракся свайго дому, гаспадаром якога ўсцяж пачуваюся. А ты?